Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3. Навіны культуры» на календары 12 лютага. І далей у праграме «Класіка і сучаснасць» у рамках міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форуму «Март-Контакт». Выстава рэдкіх шаляў у Рускім музеі Петербурга, анонс вартых да прагляду праектаў тэлеканала «Беларусь-3» і размова з арганізатарам фестывалю «Пластформа» Вячеславам Іназемцевым. 14-й міжнародны маладзёжны тэатральны форум «Март-Контакт» пройдзе ў Магілёве з 21 па 27 сакавіка пад дэвізам «Класіка і сучаснасць». На ім будзе прадстаўлена 23 спектакля тэатральных калектываў з 10 краін. Гэта будуць пастаноўкі пра моладзь для моладзі з удзелам моладзі на актуальныя і вечныя тэмы ўзаемаадносін паміж людзьмі і канфлікт пакаленняў, станаўленне асобы і пошук сябе, масавая культура, інтэрнэт і іншыя. Лепшую пастаноўку абяруць па выніках глядацкага і інтэрнэт-галасавання. А зараз даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі і мерапрыемствы адбываюцца апошнім часам у нашай краіне. У Мінску завершыўся другі міжнародны творчы праект «Кубак дружбы», дзе былі прадстаўлены і нацыянальны танец Китая, і розныя віды мастацтваў з куткоў Расіі. Наша беларуска 8гадовая Алёна Каламыцава ўзяла першае месца ў намінацыі «Джазавы вакал». Падрыхтавала яе Вераніка Яноўская, выкладчык школы сучаснага вакальнага мастацтва. Дети, прикоснувшись к этой музыке, они просто не хотят петь что-то другое. Она настолько влюбляет в себя своей невероятной энергией. Джаз – это действительно это чудо, это явление, это способ жизни и способ мысли. И человек, который вот на эту волну настроился, он уже просто не может быть на другой. Самое главное, что это нравится детям. И дети благодаря этому на сцене себя чувствуют очень свободно. И они могут радоваться и дарить эту радость и зрителю, и получать в ответ эту же эмоцию. Это очень важно. Сярод вучняў школы лаўрэаты вакальных прэстыжных конкурсаў у Польшчы, Украіне, Літве, Латвіі, Францыі. Музычныя жанры джаз, поп, соул, блюз. 27 лютага ў белай гасціннай палаца Румянцевых Паскевіча адбудзецца канцэрт «Жыццё» у песні старонкі хатняга спеўніка Станіслава Манюшкі, прымеркаваны да 200годдзя з дня нараджэння кампазітара. Лепшыя песні са знакамітага цыкла «Хатні спеўнік» прагучаць у выкананні салістаў Вялікага тэатра Беларусі, лаўрэатаў міжнародных конкурсаў Ірыны Кучынскай і Ільі Сельчукова, а таксама шматгадовага папулярызатара гістарычнай музыкі і архіўных знаходак ансамбля салістаў «Вытокі» пад кіраўніцтвам лаўрэата міжнародных конкурсаў фагатыста і дырыжора Алексея Фролова. 19 лютага зоркі расійскага тэатра і кіно Ганна Бальшова і Александр Дамагараў прэзентуюць у Мінску спектакль «Генры і Элен». Яны ўвасобяць гісторыю 20гадовага кахання і поспеху легенд брытанскай сцэны канца 19 стагоддзя. Сэра Генры Ірвінга, аднаго з тых рэдкіх мужчын, у якіх не закахацца немагчыма, і міс Элен Тэры, пра якую казалі, што роўных ёй акторак не адшукаць у цэлай Англіі. Працягваецца знаёмства з галоўным музеем краіны на тэлеканале «Беларусь-3». Калі ў нацыянальным прайшоў першы канцэрт, чаму дырэктар Юрый Карачун усё ж дазволіў развесіць работы сучаснікаў побач з Сурыкавым, Айвазоўскім і Рэпіным? І хто ён, апошні на сённяшні дзень беларускі мастак, чыю карціну купіла Трэцякоўка? Пра ўсё гэта ў праекце тэлеканала «Беларусь-3», прымеркаваным да 80годдзя Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. Глядзіце «Дом, дзе жыве мастацтва», фильм 6 сегодня у 23:05. Каких-то там запретов, этого ничего подобного не было. Потому что подход к отбору произведений тоже был какой-то особый. У Дзяржаўным музеі гісторыі беларускай літаратуры гэтымі днямі прадстаўлена выстава сакральнага жывапісу «Сведкі вечнасці». На ёй 36 абразоў, якія даюць уяўленне пра асаблівасці развіцця іканапісу на беларускіх землях у 18-19 стагоддзях з фондавай калекцыі музея старажытна-беларускай культуры Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук. Акрамя таго, экспазіцыю дапаўняюць 8 рэдкіх выданняў царкоўнага ўжытку 18-19 стагоддзяў з фондаў музея гісторыі беларускай літаратуры.
Пазнаёміцца з імі можна да 10 сакавіка. А тым часам у рускім музеі ў Пецярбургу гэтымі днямі можна ўбачыць рэдкія хусткі і шалі. Таксама наведвальнікам прапануецца даведацца, як іх насілі жанчыны больш за 300 годдзі таму. Унікальныя ніжагородскія і калакольцаўскія шалі, залаташвейныя хусткі і іншыя вырабы красуюцца на выставе «Хусткі і шалі ў Расіі 18-21 стагоддзя». Разнообразие и узоров, и разнообразие материалов, и всего-всего. И все это показывается еще вместе с самими костюмами, как это все одевалось, как это носилось. Вось гэтыя шалі былі створаны ў майстэрнях памешчыкаў калакольцаў. Вырабы вышывалі і ткалі прыгонныя сяляне па 12 гадзін у дзень. Памер такой шалі дасягаў 4 метров. В то время считалось, что женщина должна уметь драпироваться, а не просто одеваться. И в костюм начала 19 века шаль входила как непременная ее часть, и нужно было ее особым образом оборачивать вокруг тела, несколько раз перекидывать вокруг руки. У экспозиции костюм пінежской дзяўчыны 18 стагоддзя у такім ходили на буйныя прастольныя святы, а яркія вырабы паўлава-пасадскай хустачнай мануфактуры не толькі захавалі традыцыйны стыль, але і сталі расійскім брэндам. Першая шалевая фабрыка была арганізавана ў Ніжагородскай губерні ў 1800 годзе. На шалях, як правіла, малявалі кветкі, ружы, незабудкі, бэс і іншыя. Усяго на выставе больш за 600 экспанатаў з этнаграфічнага музея, з паўлава-пасадскай хустачнай мануфактуры, а таксама з музея-запаведніка Пецяргоф. Значная частка калекцыі выстаўленая ўпершыню. У Гродзенскім абласным драматычным тэатры заўтра паспрабуюць знайсці адказ на пытанне, што такое каханне. Спектакль «Малыя сямейныя злачынствы» па матывах п'есы французскага драматурга Эрыка Эмануэля Шміта у жанры сямейнага дэтэктыва – гэта не проста гісторыя пра вечныя праблемы паміж мужам і жонкай, якія пражылі шмат гадоў разам. На вачах у публікі акцёры пражываюць на сцэне дзве рэальныя гадзіны вельмі няпростага дня адной сям'і. Гэты час напоўнены расследаваннямі, допытамі і разгадкамі таямніцы, галоўныя з якіх «Што ж такое каханне?». Рэжысёр-пастаноўшчык спектакля Геннадзь Мушпер. Гомельскі абласны драматычны тэатр заўтра запрашае на спектакль «Жаночае шчасце». Гісторыя сямейных адносін створана знакамітай пісьменніцай Людмілай Уліцкай яшчэ ў канцы 80-х гадоў мінулага стагоддзя. Але героі п'есы камфортна адчуваюць сябе і на сучаснай сцэне. Гераіня спектакля, ахоўніца сямейнага ачага, жыве памяццю пра мінулае, пра колішнія сямейныя традыцыі і парадкі. Яна вырашае правільна ажаніць сына і для гэтага прывозіць з бабруйскай нявесту. Аднак планы жанчыны пад пагрозай. Рэчаіснасць супраціўляецца колішнім парадкам. Гісторыя бацькоў і дзяцей падаецца стваральнікамі спектакля з добрай усмешкай. Да 21 лютага ў Гродзенскай галерэі ў майстра працуе выстава «Індык суседкі» мастачкі Ірыны Радкевіч. На палотнах майстра зграйкі хатніх птушак выяўляюць археалагічныя і архетыпічныя вобразы, якія нагадваюць пра шматграннасць свету. Гордыя індыкі на зімовым снезе. Прыціхлыя ў восеньскім бязмоўі індычкі. Маладняк, што гуляе па зялёнаму полю. У работы Ірыны паэтычныя назвы, якія адлюстроўваюць яе філасофскі погляд на штодзённыя рэчы. У чарговым выпуску праекта «Архітэктура Беларусі» аўтары пазнаёмяць з царквой нараджэння Божай Маці ў вёсцы Мураванка Гродзенскай вобласці. Гэта помнік абарончага дойлідства 15 стагоддзя, які на працягу стагоддзяў неаднойчы цярпеў розныя выпрабаванні. Праект «Архітэктура Беларусі» глядзіце заўтра ў 20 гадзін на Беларусь-3. У 1706 годзе войскі Карла XII, ідучы на Палтаву па гэтых землях, па загадзе караля абстралялі царкву толькі таму, што яна раз'юшыла манарха сваім дзіўным выглядам. Убачыць інтэлектуальную камедыю «Арт» па п'есе французскага драматурга Ясміны Рэза заўтра можна на сцэне Купалаўскага тэатра. П'еса прынесла аўтару сусветную вядомасць і шматлікія літаратурныя прэміі ў 90-е гады, а затым была перакладзена на 35 моў і пастаўлена ў шматлікіх тэатрах свету.
У Беларусі да інтэлектуальнай камедыі звярнуўся рэжысёр Мікалай Пенігін. П'еса распавядае пра 3 40гадовых сяброў, якія перажываюць крызіс сярэдняга ўзросту. Праз камічныя сітуацыі на сцэне паступова прыходзіць разуменне складанасці чалавечых адносін, поўнае непаразуменне, жорсткасці і неверагоднай пяшчоты. Заўтра артысты Вялікага тэатра Беларусі завітаюць з гастролямі ў Магілёў. На сцэне Палаца культуры в обласці яны прэзентуюць балет «Бахчисарайскі фонтан» на музыку Барыса Асаф'ева. У аснове сюжэту спектакля пакладзена аднайменная паэма Александра Пушкіна пра каханне татарскага хана Гірэя да польскай князёўнай палонніцы Марыі, у памяць аб якой і ўзведзены знакаміты фонтан у Бахчисараі. На беларускай сцэне гэты спектакль з'явіўся ў першыя пасляваенныя гады. З поспехаў ішоў да канца 90-х. Зараз публіцы прапануюць адноўлены балет у пастаноўцы народнага артыста Беларусі Юрыя Траяна. У музеі гісторыі беларускага кіно цягам лютага ладзіцца тэматычная рэтраспектыва «Love Stories». Заўтра ў вас, гледачоў, прапануецца камедыйны альманах 7 гісторый, знятых 7 рэжысёрамі «Францужанка і каханне». Гэта сатырычны партрэт сярэднестатыстычнай французскай жанчыны, якая на працягу ўсяго свайго жыцця спрабуе высветліць, што ж такое каханне. У карціне знялись Жан-Поль Бельмондо, Ані Жерардо, П'ер Мандзі і іншыя. І яшчэ, гэтымі днямі ў Мінску праходзіць 7-ы адкрыты форум эксперыментальных пластычных тэатраў «Пластформа». Мы скарысталіся нагодай, каб сустрэцца з арганізатарам фестывалю Вячеславам Іназемцевым і пагаварыць пра яго удзельнікаў. Здравствуйте, Вячеслав. Мы в этот раз любимый фестиваль «Пластформа» встречаем с какой-то особой радостью, потому что в воздухе витают какие-то перемены, и такое ощущение, что 7-й форум обрел новое дыхание. Дыхание действительно новое есть, и прямо вот в затылок мне дышат мои помощники, помощницы. Они сделали такой клич по всему земному шару, кто хочет приехать на «Пластформу». Получили больше 100 заявок. Из таких стран, как Нигерия, Южная Африка, Макао, Малайзия и так далее, не говоря уже про Европу всю. Кстати, вот в каком-то рейтинге Министерства культуры Польши наша «Пластформа» уже фигурирует как приоритетный фестиваль, на который надо приехать. Если кто-то едет, то он поддерживается и так далее. В этом году «Пластформа» уделяет особое внимание образовательной программе. Идея была всегда какая? Не ограничиваться сжатыми рамками, собственно, форума. В данном случае предложили такую вещь, как мастер-класс для критиков, потому что люди не понимают, что смотрят. То есть не только зрители, но и журналисты. Нет инструментов восприятия, нет элементарных знаний. Мастер-класс для критиков любой может посетить. Эти люди имеют льготы по приобретению билетов на «Пластформу». У нас будет несколько вариантов лекция-спектакль. Приезжают из Люблина Ханна Стрижемска и Ришард Калиновский. Они оба стояли у истоков польского contemporary dance, современного танцевального театра. Лекция Ханны будет предварять спектакль Ришарда. Там фигурирует видео из старых работ на тему «Последние лет Креппа» Беккета. Герой просматривает старые записи и вспоминает прошлую жизнь. География «Пластформы» в этом году расширилась, а вот белорусская программа представлена в этот раз непривычно скупо. К сожалению, да. Но, с другой стороны, у нас будет спектакль Валерии Хрипач «ВОК-16». И будет у нас уже второй год так называемый хорео-контент, когда небольшие хореографические работы собираются в одном месте, в одно время. 17-го в РТБД будет такой вечер. И там в основном белорусы и одна девушка из Израиля. Уже в течение нескольких лет спектакли форума проходят на разных культурных площадках. 4 площадки у нас, в каждой по 2 события. Сложно назвать иногда спектаклем, потому что есть какие-то акции, где объединяется лекция, спектакль, перформанс. 4 площадки. Одна из них давно нам уже помогает. Это Национальный центр современных искусств, Республиканский театр белорусской драматургии. 2 соло-спектакля. Один из Австрии, Эдита Браун Компани, спектакль Паула
И второй из Макао. К нам вот Китай пожаловал, наконец. Гамма Ченг, соло-спектакль, MT-сет. Она объединяет современный танец и какие-то буддийские практики. Второй год мы сотрудничаем с культурным хабом ОК-16. Приезжает из Санкт-Петербурга От-Дэнс-театр, который совмещает традиции физикал-театр, пантомимы и танца бута. Фигуративный театр там присутствует. Спектакль у них называется «Человек по имени», по мотивам произведений Кэрролла. Ну, и самого главного из них «Алиса в стране чудес». Вот Ришард Калиновский будет в НЦСИ, и давний мой партнер и друг Юзеф Маркоцкий 17-го там будет показывать свой спектакль «Фемина» последний. Да. В музее Асгура будет чех, перформер. Тоже один день это будет лекция, второй день это будет больше как перформанс. Экспериментальное пластическое движение в Беларуси за эти 7 лет насколько изменилось? Как мне кажется, интерес есть, подвижность есть. Другое, что серьезных качественных скачков я пока не наблюдаю. Количественные – да. Спасибо, Вячеслав, и встретимся на фестивале. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Дзякуй за ўвагу і заставайцеся на Беларусь 3.